Квяточныя ды парфюмерныя крамы рыхтуюцца лічыць свае грошы, а рэстараны ламаюць галаву, каб знайсці для вас яшчэ адзін столік на вечар. Менавіта ў такім настроі ва многіх краінах свету пачынаецца люты, Дзень Святого Валентина. Дастаткова старая, але ж дастаткова змененая ў наш час свята. Вось з чым у вас першая асацыяцыя, калі я вам кажу пра Дзень Святого Валентина? Чырвоныя кветкі, шакалад, паштоўкі. А вось у мяне з казлом ды сабакам. Гэта проста свята нейкае, і сёння вы даведаецеся, колькі валентінаў крадуць вашыя грошы, дзе за валентинку вы можете атрымаць штраф і прычым тут Рымская імперыя. Тебе салют, я Віка, твой неафіцыйны афіцыйны эксперт па святах. Вось распавядзі мне, паважаны глядач, як ты праводзіш Дзень Святого Валентина? Робіш спатканні са сваёй палой ці у адзіночстве глядзіш улюблены серыял «Падмарозіва»? Дарэчы, апошні варыянт мне больш падабаецца. Мажліва, ты не ведаеш, што прымушае ці хто прымушае цябе да такой своеасаблівай традыцыі. А мажліва, ты думаеш, што цябе ўвогуле не патрэбнае гэтае свята. І я б не сказала, што ты не правы. Вось на што яго прыдумалі? Толькі нядаўна скончыліся навагоднія святы. Твой кашель толькі-толькі напоўніўся паменшаным заробкам за студзень. Тебе неабходна зноўку траціцца, замаўляць падарункі, купляць кветы ды хадзіць сярод натоўпу улюбленых. На што табе, маё сонейка, такія нервы? О, сябра, гэта вельмі цікавая гісторыя. Калі свята стваралася, ніхто нават і не ведаў, што яно ператварыцца у нешта сённяшняе. Але ж тады людзі нават не ведалі пра капіталізм. З назвы ты можаш дагадацца, што тут замешаны нейкі Валентин. Але каб гэтая гісторыя нам была бліжэй, давайце яго клікаць проста Валя. Вось ён, такі цудоўны. Але ці ж быў Валя адзіны? Ну вот так. Пачалося ўсё, мае даражэнькі, ва ўлюбленай краіне ўсіх хлопцаў. Так, у Рымскай імперыі. Як зараз памятаю, 3 стагоддзя нашай эры. Тады жыў такі епіскап Валя ў Рыме. Ці ў Терніі, ці ў Афрыцы. Братан, а дзе ён жыў? Карацей, розныя сведкі пішуць пра 3 розных епіскапаў у розных месцах, але ж іх аб'ядноўвае адна і та ж сітуёвіна. Пакутніцкая смерць на упакоўцы тваіх цыбарэт. Ну, на самой справе мы дастаткова не ведаем, ці гэта быў адзін Валя гастралёр, ці гісторыкі знайшлі адразу 3 Валей епіскапаў у адзін і той жа час. Але што мы дастаткова ведаем, гэта афіцыйную версію яго смерці. А яшчэ дастатковей, як ён да яе дакаціўся. Блін, але ж калі Валя тады быў не адзіны, проста прыкіньце, як 14 лютага 270 года было цудоўна ў раі запаўняць дакументы. Каб я больш не блыталася, давайте возьмем аднаго з самага папулярнага Валю. Гэта святы добры Валя Рымскі. І, ой, мае сябры, калі вы думаеце, што ў вас у жыцці ёсць нейкі вырашала, то ён ці яна нават побач з нашым Валяй не стаялі. А справа ў чым? Давайте зараз пад гарбатку ўсё распавяду. О, дзякуй. Ну што ж, дык вось. У 3 стагоддзі нашай эры прыйшоў да ўлады такі Клаўдзій II, які быў увесь такі за ваенную палітыку. Make Roman Empire Great Again, гэта мы ўжо недзе чулі, і ўсё ў гэтым родзе. Маючы і без таго расшатаны Рым, ён забараніў маладым салдацікам жаніцца. Ну, тыпу таго, што вось ведаеце, вы мне зараз тут будзеце цыцкі мацаць, а на вайну ніхто не пойдзе. Ну, справды, на вайну ісці не вельмі хочацца, калі ў цябе дома жонка маладая чакае. Але ж хто не паслухаецца імператара? А-та-та. І вось тут прачынаецца наш махавік-забаўнік Валя. Ён мала таго, што верыў у Хрыстоса ў той час, калі быў Клаўдзій II і шмат паганцаў. Ужо ў гэты час, можна было па шапцы надаваць. Дык ён пачаў тайна няшчасных нашых салдацікаў жаніць. А як мы разумеем, у краіне, дзе ёсць ваенізіраваны нейкі настрой і ваенізіраваная палітыка, што заўгодна доўга ўкрываць нельга. І вось Клаўдзій даведаўся пра гэта ўсё, паклікаў да сябе Валечку нашага Дарву на размову. Цікава, што ён гэта зрабіў, бо, заняты імператар мог адразу прымусіць казніць. Не ведаю. Вось ён такі кажа нашаму Вале: «Малы, а ці доўга ты будзеш маі законы парушаць?» А Валя яму такой: «А цябе гэта хваляваць не павінна».
А тебя это ебать не должно. Клаўдій ашалеў, ды паставіў умову адпусціць шалёнага з мірам, калі той адрачэцца ад бог свайго, ды спыніцца жаніць яго салдатаў. Але ж Валя у нас быў такі мужик з прынцыпамі, ды адмовіўся. Ну і, як можна разумець, адправілі яго не на пляжы адпачываць. Пакатавалі нашага Валю, забілі, ды і праз некалькі год зрабілі ў яго імя свята. Вось такі вось сумненны хэпі-энд. Ну і вы што, дурныя? Нічога не смучае ў маёй гісторыі. То вось так адразу пры тым жа цары, што казніў, зрабілі свята. А вось, калі сер'ёзна, з якай курва рацыі такое свята потым зрабілася? Вам не падаецца, што люты гэта не вельмі рамантычны месяц? А ці думаў ты, так, вось ты, што купляе сваёй палове кветкі на 14-е, што робіш гэта ва імя ахвярапрынашэння? Па адной з версій, Дзень Святого Валі быў спрошчанай змененай хрысціянамі версіяй паганскага свята. Але ж там усё было заснавана не на квяточках з цукеркамі. Ва шматлікіх народах, як і ў Рымскай імперыі, канчатак зімы быў тым яшчэ радасным мерапрыемствам. Перад надыходам весны рымляне ў сярэдзіне лютага, недзе там з 13 па 15, святкавалі Луперкаліі. Назва, дарэчы, ідзе з лацінскага слова «вулк», у гонар той самай ваўчыцы, што па легендзе выкарміла заснавальнікаў Рыма. Таксама яшчэ аднім з сімвалаў з'яўляецца фаун, які з'яўляецца в некаторых народах богам гаспадаркі і урадлівасці. Традыцыі гэтага свята былі, тыя яшчэ. Святары прыводзілі ў ахвяру казла ды сабаку. Скуру казла яны акуналі ў яго жа кроў, апрысківалі гэтым венікам паля, а затым білі ім жанчын. Добра, не тое, каб білі, а больш так пляскалі. Дамы, калі вы спужаныя, ведаеце, што чамусьці дамы таго часу былі здаволеныя такім рытуалам, лишь, праўду, мы ніколі не даведаемся. Але гэта было тыпу, ось, зараз мяне папляскаюць, а ў гэтым годзе я 100% нараджу. І вы думаеце, гэта быў канец? Пасля такога яны яшчэ запісвалі на паперкі свае імёны і кідалі ў агульную урну. А з такой урны ўжо халасты мужчына павінны выцягнуць імя і правесці ў шлюбе увесь год з той жа жанчынай, якая яму пападзецца. Як вам такая латарэя? У такіх сем'ях мажліва было увогуле рабіць што заўгодна, і часцей за ўсё гэта сканчвалася сапраўднай жаніцьбай ды дзецьмі. А чаму мне паўтарыць такое свята зараз? Чаму не? У мяне зараз толькі адное смучае, чого не хапае для арганізацыі. Мне недзе трэба дастаць казла. Калі вам не спадабалася, то у вас шмат агульнага з хрысціянамі, якія пазней разрадзіліся на тэрыторыі імперыі. Я гляджу, а палісканне крывавым венікам не дапамагло паганцам. Шмат святаў паганцаў, мабыць, і хацелі б забараніць, але ж сэнсу ў гэтым сапраўды не шмат. Усё роўна раз у год кудысьці б дзяваліся козы ды сабакі. Вось хрысціяне яго і пакінулі. Частку традыцыі яны убралі, ды назвалі святу гонар Катаганова калісьці ў той час хрысціянскага епіскапа Валентіна. А там ужо была на самой справе праца часу. Адныя традыцыі змяняліся новымі, нейкі час увогуле яго не існавала ў нашым свеце. Мабыць, толькі вельмі набожныя ўспаміналі Валю ды маліліся яму. А зараз мы ўжо маем, што маем. У розных часцях свету свята, канешне, па-рознаму распаўсюджвалася. У Еўропе першыя сведкі пра яго вось прамыя і сур'ёзныя пайшлі ў 12-13 стагоддзі, у Англіі пішуць пра 17-е, але ж вось прям па ўсім свеце, канешне, гэта было 20-е стагоддзе, напрыканцы недзе, калі ўсе перанімалі традыцыі захаду. Вось недзе тады яшчэ свята дайшло і да беларусаў, асабліва да студэнтаў. Але ж агульныя традыцыі могуць як змяняцца ў залежнасці нават ад краіны. Вы ж разумееце, што мы не маглі дамовіцца нават на такім свяце. Вось, напрыклад, мы з вами возьмем Данію. Я ж ужо вам казала, што свята ў Еўропе пачало распаўсюджвацца недзе там 9 стагоддзяў таму. Данія мейнстрым не заўважыла і пачала адзначаць яго напрыканцы прошлага стагоддзя. Вось такія яны на сваёй валне. На сваёй валне яны, дарэчы, засталіся ў адбору падарункаў. Вось шмат краін у гэты дзень, напрыклад, адабрала сабе сімвал чырвоныя кветкі. Вось самыя распаўсюджаныя гэта ружы. Але ж тут народ адабраў, як мне падаецца, нешта болей рамантычнае. Гэта пралескі. Прычым іх можна было дарыць як свежыя, так і засушаныя.
Але ж я нават уявіць сабе не магу, як можна паспець знайсці і засушыць пралескі. Мабыць, нехта гэта робіць вось потым і рыхтуе на наступны год. Карацей, цяжка. Таксама цікавым у них з'яўляецца альтэрнатыва валентинкам. І вось зараз я не буду прыкідацца, што ведаю ўсе мовы свету, і назву я вам пакіну вось тут. І гэта таксама паштоўка, але не рамантычная, а жартоўная. Так, у Даніі замест рамантычных валентинак ты можаш атрымаць вось просто валентинку з жартамі пра сябе. Ну, конечно, з лёгкімі, каб вы разам з паловай яшчэ да наступнага году дажылі. Сябры, мне я толькі што атрымала валентинку. Прыемна. Ай, усё. Што там пра свята? Да краін сярэдняга Востоку гэтае свята, дарэчы, не дайшло. Ну як, яно дайшло, але па Карану яно не сустрэлася ветліва. Вось рускамоўныя сведкі пішуць, што свята ў Саудаўскай Аравіі забаронена і што любы, хто ў гэты дзень будзе заўважаны спецыяльнай паліцыяй, асабліва з чырвонымі кветкамі ў руках, што забаронена нават прадаваць у гэты дзень, то яго прыгавораць да 1000 удараў плёткай. Боже, якое варварства. Тым болей, што гэта неправда. Ну, гэта інфармацыя, акрамя удараў, была праўдай гадоў так 30 таму. І тады і зараз святкаванне хрысціянскага свята і праява кахання на публіцы, ну, яно забаронена законам, і гэта нават лагічна для ісламскай краіны. Ну, вас проста ўзнагародзяць велізарным штрафам. Ну, мабыць, ты трапіш у турму на суткі. І, мабыць, там будзе плётка, калі ў цябе вельмі шальны сакамернік. У Японіі, на мой погляд, вельмі прыгожы дзень закаханых. У гэты дзень толькі жанчыны раздаюць падарункі, прычым усім, і толькі шакалад. Дзеля гэтага нават шмат там назваў у японскай мове ёсць. Але вось ёсць шакалад, які дараць калегам, сябрам, бацькам, усім мужчынскага полу, каго ты ведаеш. І гэты шакалад абавязковы, то бок, ну, вось нават твой непрыемны калега атрымае шакалад ад цябе на 14-е. Ёсць асобна шакалад для таго самага закаханага, ёсць асобна для тваёй сяброўкі, і гэты шакалад вы павінны з'есці без мужчын. Ну і вось гэтак далей, яго там шмат, вось можаце паглядзець, што там ёсць яшчэ. Але ж, ну, дзяўчынкі, вы не думайце, што мы ў Японіі нічога не атрымліваем, бо дзеля нас 14 сакавіка, то бок роўна праз месяц пасля Дня Святого Валентина ёсць белы дзень, калі ўсе мужчыны павінны падарыць белы шакалад дзяўчынкам. Проста уявіць сабе сітуацыю, як цябе ў Японіі піша твой бойфренд 13 сакавіка, і такі, мы не можам быць разам. Вось неяк так пра дзень усіх закаханых. Каб вам было прыемна на душы, я таксама зрабіла для вас паштоўку. Вы можете падзяліцца маёй паштоўкай з тым, хто вам вельмі спадабаўся. А калі вам спадабалася гэтае відэа, лепш пастаўце лайк ды дашліце яго таму самаму ці той самай. Калі вам даслалі відэа, ведайце, чалавек адразу падумаў пра вас, калі я распавяла пра ахвярапрынашэнне сабакі. А ўвогуле, праводзьце свята так, як вам падабаецца. Да сустрэчы на календарнай старонке і ўсіх з 14-м. Дарэчы, сёння у нас дзень улюбленых у бібліятэку, дзень псіхічны бальных у Германіі, дзень прэзерватыву ў Аўстраліі, дзень абдымання кароў у Індыі, дзень сяброў у Фінляндыі, дзень імпатэнцыі ў ЗША і дзень генералісімуса ў КНДР.